Стаю тут, чекаю цягнік у Гданьску і убачу таку сацыяльную рекламу пра выгаранне бацькоў у Польшы. Блін, гэта класна. Зараз я вам пачытаю, што тут напісана. Глядзіце, што трэба заўважаць свае патрэбы. Не толькі думаць пра дзяцей, але яшчэ што трэба і бацькам. Знаходзіць час на свае нейкія хобі, а не толькі думаць, як зрабіць добра дзецям. Потым тут не трэба рабіць всяго самому. Трэба вось гэта вот цяжасць апекі над дзецьмі яшчэ пераносіць там на бабуль, дзядуль. Тут напісана, што трэба навучыцца адпачываць. Трэба выбіраць актыўнасці, якія цябе рэгенеруюць. Тут яны раяць размаўляць з праблемамі бацькоўства з інымі бацькамі, ну і атрымліваць ад іх падтрымку. Тут с этим Дарт Вейдером типа ставіць сабе адэкватныя нейкія мэты і памятаць пра тое, што няма ідэальных бацькоў. Тут пра тое, што дзецям трэба даваць магчымасць самім развівацца, а не толькі іх пастаянна апекаць. Ну і пра тое, што трэба развівацца в сваіх бацькоўскіх кампетэнцыях і абменьвацца досведам з іншымі бацькамі. Яшчэ памятаць пра раўнавагу паміж сям'ёй і часам для сябе, што бацькоўства это не толькі адзіная роль, якую ты мусіш пастаянна выконваць. Ну і нарэшце, калі патрабуеш дапамогі, то можна пра гэта прасіць, гэта не з'яўляецца слабасцю. Класны такі плакацік. І гэта сацыяльная реклама пра бацькоў. Першы раз такое бачу.